Што трэба ведаць пра паўстанне ў варшаўскім геце і якая ў яго ёсць сувязь з Беларуссю? Чаму 19 красавіка валанцёры па ўсёй Варшаве раздаюць жоўтыя нарцысы? Як выглядала жыццё ў варшаўскім гета і чаму выбухнула паўстанне? Гэта спецыяльны выпуск падкаста зроблены ў Польшчы, які мы ствараем разам з музеем польскіх габрэяў Полін. З вамі сёння Кірыл і Саша, супрацоўніца музея. Саша, ты працуеш у музеі польскіх габрэяў Полін, прыгожы будынак якога знаходзіцца ў дадзены момант за намі. Шчыра кажучы, я чуў пра яго заўсёды толькі вельмі пазітыўныя водгукі, і ўвогуле ёсць такое меркаванне, што гэты музей сапраўды адзін з найлепшых у Польшчы ў дадзены момант. Ідэя стварэння музея з'явілася яшчэ ў 1993 годзе, калі Гражына Павляк, якая была на той момант дырэктаркай па арганізацыі і інфармацыі ў асацыяцыі яўрэйскага гістарычнага інстытута, была на адкрыцці музея Халакоста ў Вашынгтоне. І яна падумала пра тое, што было б добра стварыць у Польшчы музей яўрэйскага жыцця. А адкуль увогуле, на твой погляд, узялося вось гэтае меркаванне, што гэты музей сапраўды адзін з найлепшых у Польшчы і чаму яго варта і нават трэба наведаць нашым гледачам і глядачкам? Ну, па-першае, таму, што музей Полін сапраўды здабыў шмат узнагарод, у тым ліку за сам будынак, але таксама ў 2016 годзе ён быў прызнаны найлепшым еўрапейскім музеем. Акрамя таго, я думаю, што ёсць шмат розных нагодаў, каб наведаць музей Полін. Па-першае, будынак музея сапраўды прыгожы. Па-другое, я меркую, кожны беларус можа знайсці нейкую інфармацыю пра сваю мясцовасць у нашым музеі на мапах, якія знаходзяцца на пастаяннай выставе. І ўвогуле, вяртаючыся да нашых гледачоў-глядачак, бо мы ў нашым падкасці неаднаразова распавядалі пра розныя беларускамоўныя менавіта праграмы, якія ладзяцца ў музеі Полін, то бок музей такім чынам таксама падтрымлівае беларушчыну ў Польшчы. Ось, распавядзі, калі ласка, якія праграмы ўвогуле адбываюцца ў дадзены момант, якія плануюцца найбліжэйшым часам. Ось, я думаю, што нашым гледачам гэта можа быць вельмі цікава. Я спадзяюся, што гледачы падкаста ўжо ведаюць пра некаторыя з нашых мерапрыемстваў. Па-першае, у нас ёсць такія цыклічныя мерапрыемствы, напрыклад, экскурсіі па пастаяннай выставе. Улетку адбываюцца экскурсіі па раёне Муранаў, дарэчы, запрашаю. Таксама заўсёды ладзяцца экскурсіі па часовай выставе. І мы стараемся рабіць нейкія сямейныя мерапрыемствы, прызначаныя вось для сямей з дзецьмі менавіта. Таксама мы плануем распачаць праграму для беларускіх вучняў. То бок да нас будуць прыходзіць беларускія дзеці ва ўзросце да 10 гадоў, і мы будзем іх знаёміць з яўрэйскай культурай, традыцыямі на беларускай мове. Акрамя таго, у нас ёсць ужо амаль год беларускамоўная старонка музея Полін. Запрашаем яе наведаць. Там заўсёды знаходзіцца актуальная інфармацыя пра ўсе нашыя падзеі. Таксама можна падпісацца на наш ньюслетер, створаны таксама для беларускай супольнасці. Чаму гета было створанае менавіта на Муранаве? Што знаходзілася тут да вайны? Ці гэта быў нейкі асаблівы цэнтр менавіта жыцця габрэйскай грамады Варшавы? Я меркую, тут варта звярнуцца да гісторыі Варшавы, таму што у Варшаве ў даваенны час жыло каля 350 тысяч яўрэяў. 29% усяго насельніцтва Варшавы складалі менавіта яўрэі і яўрэйкі. Ну і, можна сказаць, сэрцам яўрэйскага жыцця быў менавіта Муранаў. Тады гэта называлася дзельніца Паўночна, паўночны раён, дзе знаходзіліся, па-першае, будынкі, дзе жылі дамы яўрэяў, але таксама рэстараны, кіно, тэатры. Тут віравала культурнае жыццё яўрэяў. Тут былі адчыненыя крамы, розныя рамесніцкія майстэрні і гэтак далей. Варта зазначыць, што яўрэйскае насельніцтва было вельмі разнастайным. Былі як артадаксійныя, так і асіміляваныя яўрэі. Таксама прыкладам асіміляванасці, можна так сказаць, яўрэяў была вялікая сінагога, якая знаходзілася на Тламацкім. У гэтай сінагозе таксама набажэнствы праходзілі на польскай мове, і часамі палякі прыходзілі ў сінагогу проста для таго, каб паслухаць хор. Але, здаецца, не толькі з Муранава складалася гэтая гета, так яна выходзіла яшчэ далёка па-за межы Муранава. Ну так, я думаю, што вы можаце, дарэчы, размясціць такую мапу з планам гета. Увогуле, канешне, акрамя Муранава, частка Волі варшаўскай уваходзіла ў гета і сучасна, напрыклад, ронда ОНЗ.
Так, і, дарэчы, вось менавіта ў наваколлі ronda ВНЗ можна пабачыць парэшткі так, муру варшаўскага гета, гэта пры вуліцы Сеннай, Здаецца, так. А як увогуле паўстала варшаўскае гета? У 1939 годзе немцы акупавалі Польшчу. З таго часу жыццё яўрэйскага насельніцтва значна пагоршылася, таму што для іх уводзіліся ўвесь час нейкія абмежаванні, па-першае. Па-другое, з'явіўся абавязак насіць такую спецыяльную павязку з зоркай Давіда на руцэ. І паступова з'яўляліся ідэі стварыць менавіта гета. Ужо ў лістападзе 1940 года афіцыйна з'явілася гэты закрыты раён гета. І чаму ён знаходзіўся на Муранове? Ну, зразумелых прычынаў, таму што тут была ўсё ж большасць яўрэйскага насельніцтва. Трэба, дарэчы, зазначыць, што калісьці ў гэтым паўночным раёне часцей за ўсё, больш за ўсё жыло менавіта такіх рэлігійных яўрэяў, і хутчэй гэта было больш беднае насельніцтва, якое размаўляла на мове ідыш. Большасць жыхароў гэтага раёна альбо не размаўляла па-польску, а калі размаўлялі, то досыць дрэнна. А як увогуле выглядала штодзённасць у варшаўскім геце? Бо, наколькі разумею, 350 000 чалавек, якія сціснутыя на такім, ну, сапраўды невялічкім абшары, і я думаю, што гэта прыводзіла да таго, што жыццё было вельмі складаным. Гета знаходзілася на прыкладна 3% тэрыторыі ад Варшавы. І так, сапраўды, спачатку гэта было 350 000, а праз год існавання гета гэта было ўжо амаль 450 000 чалавек на гэтым невялічкім кавалку зямлі. Вядома, што умовы жыцця былі жахлівыя. Па-першае, праз тое, што гэта сапраўды вельмі маленькая тэрыторыя, а па-другое, праз тое, што не было добрай медычнай дапамогі. Гэта азначала тое, што распаўсюджваліся хваробы, інфекцыі, была эпідэмія тыфу. Таксама нормы харчавання ўвесь час змяншаліся, і ў пэўны момант яны складалі ўсяго 180 калорый. І варта зазначыць, што ў перыяд з 1940 да 1942 года праз голад, хваробы, галечу памерла больш за 90 000 чалавек у гета. Увогуле, вось о сябе хочу дадаць, што адным з маіх найбольш улюбёных, здаецца, у жыцці фільмаў з'яўляецца піяніст Романа Паланскага, так, які распавядае пра жыццё знакамітага польскага піяніста Уладзіслава Шпільмана. Так, і вось сябры, дарэчы, таксама раю вам яго паглядзець, бо ў гэтай фільме, на мой погляд, вельмі выдатна паказанае вось менавіта штодзённае жыццё варшаўскага гета і з чым людзі сутыкаліся тут, як змагаліся проста за сваё жыццё і намагаліся выжыць. Дарэчы, хацела зазначыць, што ў музеі Полін 16 красавіка адбудзецца спецыяльны паказ фільма «Піяніст». Таксама ўзгадкі пра Уладзіслава Шпільмана можна будзе знайсці на нашай пастаяннай выставе. Вяртаючыся да штодзённага жыцця ў гета, бо здаецца, што ўсё ж такі у вязняў гета была магчымасць часам стварыць вакол сябе, прынамсі, нешта падобнае да нармальнага жыцця, так, ось, такія пробліскі нармальнага жыцця ў гэтай шэрай рэчаіснасці. Складана сказаць, што гэта было нейкае нармальнае жыццё ў любым выпадку, аднак вядома, што нават у такіх складаных умовах часам хацелася хаця б на хвілінку забыцца пра ўсе жахі, якія адбываюцца навокал. Ну і так, сапраўды, нават у гета існавалі, напрыклад, кавярні. Сярод іх была такая знакамітая кавярня, яка называлася «Штука» на вуліцы Лешна 2, дзе, дарэчы, выступаў піяніст Уладзіслаў Шпільман. Таксама быў тэатр, адзін з іх знаходзіўся ў сучасным будынку кінофеміна. Ён перад вайной быў таксама кінатэатрам, але калі ён трапіў у гэту тэрыторыю гета, з яго зрабілі тэатр. Ну, таксама трэба разумець тое, што існавала цэнзура, нельга было паказваць усё, што заўгодна. Аднак людзі імкнуліся штосьці ствараць, нягледзячы на такія жахлівыя умовы. Таксама людзі малявалі карціны з таго, што было, пісалі вершы.
гралі на сцэне, рабілі ўсё магчымае для таго, каб проста працягваць жыць. Пра кавярню штука я сам памятаю, шмат чытаў па гэтай тэме некалі, што ў кавярні штука просто ставілі часам просто ваду зафарбаваную там чымсьці, вось каб людзі просто пасядзелі за столікам, паслухалі нейкі выступ, так, каб пачуць сябе вось нармальнымі людзьмі. Прабачце, гэта дрэнна гучыць, але вось гэта, здаецца, так і ёсць. Але наколькі я разумею, нават вось гэтыя спробы пажыць нармальна, так, усё гэта было разбуранае пачаткам ліквідацыі варшаўскага гета і дэпартацыямі вязняў, так, у канцлагера. Ну так, па-першае, таксама хачу яшчэ раз удакладніць, што не было нармальнага жыцця. Я гэта ўсё кажу ў двукосці. Так, разумею. Сітуацыя ў гета станавілася ўсё горшай. Але так, сапраўды, у студзені 1940 года адбылася канферэнцыя ў Ванзі, дзе было прынята рашэнне аб забойстве еўрапейскіх яўрэяў, то бок гэта ішла гаворка пра прыкладна 11 мільёнаў чалавек. І згодна з планам лагістычным, які быў прадуманы падчас гэтай канферэнцыі, у ліпені 1942 года пачалася вялікая дэпартацыйная акцыя, так званая. Яўрэям, канешне, не казалі, што іх вязуць у лагер смерці, ім казалі, што іх вязуць у лагер працы і паступова вывозілі на ўсход у Трэблінку. У выніку у газавых камерах памерла каля 300 000 чалавек. І вось падчас таго, як трывала вялікая акцыя дэпартацыйная, з'явілася яўрэйская баявая арганізацыя, таму што вось тыя жыхары гета, якія засталіся, зразумелі, што не ідзе гаворка пра лагер працы, дайшлі ўсё ж такі чуткі, што ідзе гаворка пра лагер смерці, і яны вырашылі, што яны павінны змагацца за нейкі шанец на жыццё. Наколькі разумею, вось менавіта вось гэтай дэпартацыйнай акцыі пачатак рэалізацыі канчатковага вырашэння габрэйскага пытання, як гэта называлі нацысты, што вось гэта і правяло ў сваю чаргу да паўстання плану, так і выбуху паўстання. У некай ступені так, але трэба яшчэ памятаць, што адбылася яшчэ другая спроба дэпартацыі ў студзені 1943 года. Немцы паспрабавалі зноў вывесці вязняў гета, аднак яны сустрэлі супраціў менавіта гэтых баявых яўрэйскіх арганізацый. А як увогуле пачалося паўстанне і наколькі вялікім яно было, колькі людзей брала ўдзел, і таксама важнае пытанне, адкуль была ў іх увогуле зброя? Вось як гэта стала магчымым? Пачнём з таго, што чуткі пра тое, што немцы хочуць канчаткова зліквідаваць гета, яны ўжо былі, таму што 20 красавіка дзень народзінаў Гітлера, і вось 19 красавіка гэта было свята Песах яўрэйскае, дзень вызвалення з рабства, дарэчы. Немцы ўкрочылі на тэрыторыю гета, але яўрэі былі ўжо падрыхтаваныя, яны, у прынцыпе, ведалі пра гэтыя планы, яны рыхтаваліся да бою, да змагання. Адкуль, колькі іх было і адкуль была зброя, было некалькі, па-першае, баявых арганізацый, яўрэйская баявая арганізацыя, і таксама быў такі яўрэйскі ваенны саюз. Вось пра другую арганізацыю часам менш чуваць, гэта больш такая арганізацыя правых поглядаў. Вось, дарэчы, я ўпершыню ад цябе чую зараз, хаця шмат чытаў пра гэта, сапраўды. І прымала ўдзел прыкладна, невядома дакладна зараз, 300-500 чальцоў яўрэйскай баявой арганізацыі і прыкладна 200-250 чальцоў гэтага ваеннага саюза. Таксама трэба памятаць, што былі асобы, якія не належалі да ніякіх арганізацый, але таксама прынялі рашэнне, што яны павінны унесці свой уклад у гэтую барацьбу. Мяркую, што варта адзначыць, што паўстанне ў варшаўскім гета гэта было першае ўзброенае паўстанне яўрэяў у акупаванай Еўропе.
І ўвогуле, вось, калі пераходзіць да канкрэтных асобаў, то мы зараз знаходзімся побач з вуліцай Мардыхая Нілевіча. Я думаю, што шматлікія нашы гледачы вось, прыязджалі ці праходзілі некалі вось, па гэтай вуліцы. Наколькі разумею, ён жа быў адной з найбольш галоўных постацяў, так, гэтага паўстання, быў лідарам паўстання. Так, сапраўды. Яго лідарскія якасці былі асабліва яскрава праявіліся вось якраз у студзені 43-го года. Падчас гэтай другой спробы вывезення яўрэяў у Трэблінку. І сапраўды гэта такая знакавая фігура, лідар паўстання. Трэба сказаць, што гэта быў вельмі малады чалавек, яму было на момант паўстання колькі? 24 гады? Прыкладна 24 гады. Да гэтага ён удзельнічаў у левасіянісцкай арганізацыі. То бок гэта не быў той чалавек, у якога быў нейкі досвед барацьбы, досвед паўстання. Аднак вось яго паплечнікі адзначалі, што ў яго былі такія якасці добрага сябры і добрага лідара. Увогуле, здаецца, што абсалютна большасць паўстанцаў гэта былі вельмі маладыя людзі, так сярэднім узростам было 20 з невялікім кавалачкам. Так і ёсць, таму што трэба разумець, што спецыяльна пакінулі людзей больш маладога ўзросту, тых людзей, якія здольныя працаваць на нямецкіх прадпрыемствах. Таму так, большасці паўстанцаў было 18-20 гадоў. І трэба таксама адзначыць, што нароўні прымалі ўдзел у барацьбе як хлопцы, так і дзяўчаты. Зноў жа, падчас акцыі Жонкіля ў музеі будзе шпацыр, які называецца «Бойовнічкі в ценю гісторыі», дзе якраз мы будзем распавядаць, наша экскурсаводка будзе распавядаць пра ролю жанчын, дзяўчын у паўстанні ў варшаўскім гета. Трэба адзначыць, што ёсць такі стэрэатып, што калі жанчыны прымаюць удзел у нейкай барацьбе, у паўстаннях ці ў войнах, то яны там, не ведаю, санітаркі, сувязісткі і медсёстры. Канешне, гэта так, і гэтую важную ролю таксама жанчыны выконваюць, але ў гэтым паўстанні у варшаўскім гета жанчыны, ці хутчэй больш правільна будзе сказаць дзяўчыны, нароўні з хлопцамі прымалі актыўны ўдзел у барацьбе. Мяркую, што зараз варта адзначыць уклад Цыві Любеткін, якая была, па-першае, сузаснавальніцай яўрэйскай баявой арганізацыі, актыўна прымала ўдзел у барацьбе. І, дарэчы, яна нарадзілася ў Быцені пад Слонімам на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Яна нарадзілася ў рэлігійнай сям'і, прымала актыўны ўдзел у сіянісцкім руху. І, на шчасце, Цывя перажыла паўстанне, перажыла вайну. Дарэчы, пасля паўстання у варшаўскім гета яна прымала таксама ўдзел у варшаўскім паўстанні. То бок двойчы гераіня. Так. І такіх герояў было некалькі. Вось, і потым пасля заканчэння вайны яна разам са сваім мужам, які таксама, дарэчы, быў з гета, Ісакам Цукерманам і таксама выбітным дзеячом паўстання. Яна пераехала ў 46-м годзе ў Палестыну і дзейнічала ў арганізацыі, якая называлася «Брыха», то бок дапамагала яўрэям перабірацца на тэрыторыю Палестыны. Калі немцы падаўлялі паўстанне ў варшаўскім геце, то яны гэты раён знішчылі амаль што ўшчэнт. Так? Але адначасова з гэтым да нас дайшло даволі шмат матэрыялаў, нават вельмі шмат матэрыялаў. Увогуле, адкуль гэтыя матэрыялы з'явіліся і як атрымалася захаваць гэтыя скарбы да нашых часоў? Усе гэтыя сведчанні захаваліся дзякуючы архіву Рынгенблюма. Гэта архіў, які стварыла арганізацыя «Онек Шабат», што азначае «радасць суботы». Такая канспірацыйная назва, якую заснаваў Эмануэль Рынгенблюм. Гэтая група збіралася па суботах і дакументавала ўсё тое, што адбываецца з яўрэямі. То бок мэтай было спачатку дакументацыі яўрэйскага жыцця вось падчас нямецкай акупацыі. Спачатку збіралі такую больш афіцыйную інфармацыю, напрыклад, розныя улёткі, абвесткі, талоны, квіткі і гэтак далей. З цягам часу зразумелі, што хочуць пакінуць больш звестак пра ўсе жахі, якія адбываюцца ў варшаўскім гета. І збіралі зусім розныя сведчанні. То бок некаторыя пісалі рэпартажы пра жыццё ў гета, некаторыя пакідалі свае дзённікі, некаторыя пісалі свае тэстаменты, тое, што яны хочуць пакінуць наступным пакаленням, калі яны не перажывуць гэты час. Таксама
У гэтай групе Онак Шабат былі мастакі, якія, вось адна з іх, дарэчы, Геля Секштайн, і захаваліся вельмі добра яе малюнкі. Тады можа ўзнікнуць пытанне, як захаваліся ўсе гэтыя матэрыялы, як яны маглі дайсці. Так, вось, бо тут было амаль што камені на каменю не засталося, сапраўды, вось, калі паглядзець на здымкі тых часоў, ці той жа вось фільм «Піяніст», так, як немцы сістэматычна проста каменіцу за каменіцай знішчалі ўвесь гэты раён. Вось як атрымалася захаваць гэты скарб для наштадкаў? Ну так, сапраўды яны захоўвалі гэтыя сведчанні ў металічных скрынях. Частка была захавана менавіта ў металічных скрынях, частка ў такіх бідонах з-пад малака. Дарэчы, тая частка, якая захавалася менавіта ў бідонах з-пад малака, яна дайшла ў лепшым выглядзе. Вось, спачатку знайшлі адну частку, потым другую. Ёсць інфармацыя пра тое, што існавала яшчэ трэцяя частка, якую не знайшлі. І невядома, ці існавала яна ўвогуле. Так, вось, дарэчы, я таксама чытаў гэтую цікавостку, так што гэта, скажем так, сталася легендай проста, што ёсць трэцяя частка, вось такі святы грааль, які спрабавалі шукаць, дарэчы, вось недалёка адсюль на тэрыторыі сучаснай амбасады Кітайскай Народнай Рэспублікі. Вось там рабілі раскопкі і нічога не знайшлі. Вось таму гэта засталося вось такой легендай. І, дарэчы, калі не памыляюся, так, гэтыя архівы Рінгельблюма, яны ўнесены ЮНЕСКО ў спіс сусветнай пісанай спадчыны, вось як адзін з такіх найцэннейшых, найбольш вартасных для чалавецтва помнікаў. І, дарэчы, потым усе гэтыя дакументы выйшлі ў выглядзе кніг, і зараз можна пачытаць усе гэтыя зборы. І, дарэчы, Цыве Любеткін напісала свае ўспаміны пра Халакост і гета. Так што можна пачытаць на польскай мове. І ўвогуле вось на гэтым пляцы вакол музея, ось, дарэчы, я памятаю яшчэ тыя часы, калі яго нават не было, ось, бо ён сапраўды даволі новы, але тут вакол музея ёсць некалькі цікавых помнікаў, звязаных з паўстаннем. Ці можаш вось крыху распавесці пра іх? Маеш рацыю, тут знаходзіцца некалькі памятнікаў. Ёсць два асноўныя. Першы помнік героям варшаўскага гета з'явіўся яшчэ ў 1946 годзе. Гэта помнік аўтарства Леона Сузіна, і ён сваёй формай нагадвае якраз уваход у канал ці ў бункер. 2 гады пазней, у 1948 годзе, узнік другі помнік, больш манументальны, больш заўважны, аўтарства Натана Рапапорта. На яго варта глядзець з двух бакоў. З аднаго боку мы можам пабачыць якраз постаці гэтых паўстанцаў, а з другога боку ён ушаноўвае цывільных ахвяр гета. Паўстанне ж было неверагодна крывава падаўленае нямецкімі акупантамі, і здаецца, што амаль што ўсе лідары паўстання на чале з Мардыхаем Манілевічам загінулі, так? І здаецца, што ў Варшаве нават захаваўся курган, дзе пахаваныя гэтыя людзі, бо, наколькі я чытаў, эксгумацыя ніколі не рабілася, то есть гэта такая братэрская магіла, так, вось, якая засталася да нашых дзён. Варта таксама адзначыць, што ў канцы красавіка 1943 года гэтае паўстанне стала падпольным, па сутнасці, таму што паўстанцы ўдзень сядзелі ў бункерах, у каналах і ўначы змагаліся. Вось, і сапраўды на тэрыторыі гета ўзнікла сетка бункераў. Адзін з іх, такі найлепш абсталяваны, можна сказаць, знаходзіўся на вуліцы Мілай, 18. То бок там нават была вада і там была электрычнасць. Гэта быў такі найлепшы бункер, і там знаходзілася у пэўныя часы да 300 асобаў. І 8 мая 1943 года немцы знайшлі ўваходы да гэтага бункера. Яны загадалі яўрэям, якія там хаваліся, выходзіць. І ў выніку яны прынялі рашэнне, што яны не хочуць трапіць у рукі немцаў, і вырашылі скончыць жыццё самагубствам. Ну і пераходзім да самой акцыі Жанкіля, менавіта вось гэтых жоўтых нарцысаў, якія вы пабачыце 19 красавіка. Гэта акцыя сапраўды вельмі прыгожая і кранальная. Вось, і як увогуле з'явілася ідэя правядзення гэтай акцыі? Акцыя Жанкіля ушаноўвае памяць пра паўстанцаў у варшаўскім гета 1943 года. Дарэчы, слоганам акцыі Жанкіля з'яўляецца «Łączy nas pamięć».
Гэта пра тое, што незалежна ад нашых палітычных поглядаў, незалежна ад таго, чым мы адрозніваемся адно ад аднаго, нас яднае памяць пра гэтыя падзеі. Чаму увогуле сімвалам акцыі стаў жанкіль ці жоўты нарцыс? Ну, тут усё пачалося з аднаго з таксама важных лідараў паўстанняў гета Марка Эдельмана. У кнізе Ганны Краль, якая называецца «Апярэдзіць Господа Бога». Дарэчы, гэтую кнігу можна пачытаць па-беларуску. Яна нядаўна з'явілася ў беларускім перакладзе. І вось гэтая кніга – гэта запіс размовы Ганны Краль з Маркам Эдельманам, дзе ён распавёў гісторыю пра тое, што у кожную гадавіну паўстання ён атрымліваў ад ананімнай асобы жоўтыя кветкі. Акрамя аднаго года, здаецца, а так стабільна кожны год атрымліваў гэтыя жоўтыя кветкі, і часта гэта былі, уласна кажучы, жанкілі ці жоўтыя нарцысы. І таксама у яго была асабістая традыцыя ў складанні жоўтых кветак пад помнікам героям варшаўскага гета. Дарэчы, ці гэта праўда, што Марк Эдельман таксама звязаны з Беларусю, і гэта яшчэ адзін дадатковы беларускі след у гісторыі паўстання? У пэўным сэнсе можна так сказаць, таму што, хутчэй за ўсё, Марк Эдельман нарадзіўся ў Гомелі. Дакладна вядома, што яго бацькі паходзяць з Гомеля. Потым яго сям'я пераехала ў Варшаву. І гэта вельмі знакавая постаць у гісторыі паўстання варшаўскага гета, таму што, як я казала, акрамя таго, што ён быў адным з лідарам, калі праходзіла вялікая акцыя дэпартацыі, у той часы ён быў пасыльным у адным са шпіталёў Варшавы, і такім чынам ён мог больш вольна перамяшчацца. І такім чынам ён з Умшляхпляца выратаваў, стабільна кожны дзень ратаваў некалькі асобаў. Дарэчы, так, сябры Умшляхпляц вось таксама знаходзіцца тут недалёка, на вуліцы Стаўкі. Гэта тое месца, адкуль высылалі, дэпартавалі габрэйскае насельніцтва гета ў канцлагер Тэрблінка. Так, і што цікава, што такое адчуванне, што ўсё яго жыццё было звязана з ратаваннем жыцця, таму што спачатку вось ён ратаваў тых асобаў з Умшляхпляцу, потым ён быў лідарам паўстання, а пасля таго, як скончылася вайна, ён разам з жонкай пераехаў у Лодзь. Ён вывучаў медыцыну і стаў знакамітым кардыёлагам. Як увогуле у яго атрымалася ратавацца з пекла паўстання ў варшаўскім геце? Ён таксама ў той час знаходзіўся ў бункеры 8 мая, і 8 мая яго проста атрымалася праз каналізацыю выйсці на арыйскі бок. Менавіта так уратавалася яшчэ некалькі удзельнікаў паўстання і цывільных жыхароў гета. Тое, што яны змаглі знайсці вось гэтыя выхады і проста аказаліся на арыйскім баку менавіта. І, як я ўжо казала да гэтага, некаторыя потым прымалі яшчэ ўдзел у варшаўскім паўстанні. Што яшчэ важна адзначыць, шмат хто пасля вайны з яўрэяў хацеў з'ехаць з Польшчы па розных прычынах. У першую чаргу таму, што Польшча ў пэўным сэнсе стала могілкамі яўрэйскага жыцця. Ён менавіта таму вырашыў застацца тут. Таксама варта адзначыць, што з 70-х гадоў, здаецца, ён быў актыўным удзельнікам дэмакратычнай апазіцыі да польскай улады. І ўвесь час знаходзіўся ў Польшчы? І ўвесь час знаходзіўся ў Польшчы. А вяртаючыся да акцыі жанкіля, то бок нарцысы, якія яшчэ мерапрыемствы праходзяць у Польшчы? Бо здаецца, што гэта не толькі ў Варшаве. Так, ты абсалютна маеш рацыю, гэта такое вялікае мерапрыемства, якое ахоплівае, можна сказаць, усю Польшчу, таму што ў першую чаргу акцыя жанкіля гэта сацыяльна-адукацыйная акцыя, у межах якой музей Полін стварае адукацыйныя матэрыялы, гэта фільмы, апавяданні, выставы плакатаў, і таксама стварае сцэнары для настаўнікаў. І варта адзначыць, што настаўнікі, адукатары, аніматары культуры вельмі цэняць тое, што з дапамогай гэтых матэрыялаў можна распавядаць зразумелым спосабам малодшым пакаленням пра паўстанне і пра, у прынцыпе, універсальныя каштоўнасці, пра падтрымку, пра адвагу, сяброўства.
Так само, як ти вже казав у початку нашої розмови, 19 красавіка можна сустрэць валанцёраў акцыі Жонкіле па ўсёй Варшаве. Так, я вось хацеў спытацца ўвогуле, адкуль гэтыя людзі бяруцца і як можна ўвогуле паўдзельнічаць у гэтай акцыі, у сэнсе, магчыма, стацца валанцёрам, бо, магчыма, нехта з нашых гледачоў вось захоча таксама такім чынам далучыцца. Так, кожны год на нашай старонцы музея Полін мы абвяшчаем набор у валанцёры акцыі Жонкіле. У гэтым годзе, дарэчы, у нас ёсць моладзевыя штабы ў тым ліку, то бок гэта падлеткі 13 гадоў і старэйшыя могуць таксама па-першае, даведацца больш пра гэтую акцыю і раздаваць жонкіле. Ну і вядома, што ўсіх гэтых асоб мы рыхтуем маральна, тэарэтычна да гэтай акцыі. Таксама варта адзначыць, што нашыя валанцёры могуць прымаць удзел у дадатковых мерапрыемствах. Гэта могуць быць экскурсіі, ці шпацыры, ці сустрэчы для таго, каб пашырыць свае веды пра паўстанне ў гета. А да якога дня можна запісацца валанцёрам? Ну, на жаль, ужо нельга запісацца. У гэтым годзе ўжо нельга. Ужо нельга, ужо можна ў наступным. Кожны раз па-рознаму адбываецца набор, здаецца, адкрываецца ў лютым. Так, сябры, запішыце сабе, калі ласка, на наступны год, дадайце недзе там у нататнічак ці ў календарык, вось, каб у наступным годзе далучыцца да гэтай акцыі і ушаноўваць памяць герояў паўстання разам. Акрамя таго, у нас ёсць багатая культурная праграма, якая суправаджае акцыю Жонкіле. Так, як я казала, напрыклад, адбудзецца спецыяльны паказ фільма «Піяніст». Ці таксама будзе шпацыр, таксама, пра які я казала, пра буёвнічак. Дарэчы, калі вы атрымаеце гэты папяровы жанкіль на вуліцы Варшавы, у гэты дзень, то бок 19 красавіка, вы можаце бясплатна наведаць выставы музея Полін. А ўвогуле, канешне, раю наведаць старонку музея Полін і даведацца больш пра шэраг мерапрыемстваў. Так, сябры, нагадаю вам, што на старонцы музея Полін ёсць беларускамоўная версія, так, старонкі, дзе можна сачыць за актуальнай інфармацыяй і карыстайцеся, калі ласка, прыходзьце на шпацыр, прыходзьце на паказ фільму «Піяніст». Увогуле, наведвайся гэты музей, ён сапраўды вельмі і вельмі цудоўны. І далучайцеся да акцыі Жонкіля, то бок жоўтыя нарцысы 19 красавіка гэтага года. Што, Саша, дзякуй табе вялікі за размову. Табе таксама дзякуй. Дзякуй вялікі. Да пабачэння, да сустрэчы. Гэта быў падкаст «Зроблена ў Польшчы».